Час протекая, як речка імкліва. Змяняються люди, змяняється свет, і толькі ў музеі старанна, рупліва збіраюцца звесткі, гісторыі свет. Таму першай прычынай наведвання музея з'яўляецца паглыбленне ў гісторыю роднага краю. Толькі у нашым музеі можна даведацца на аснове архіўных дакументаў пра ўладальнікаў паселішча. Пачынаючы з 15 стагоддзя, пра гісторыю вёскі, якая ўпершыню ўспамінаецца 6 снежня 1573 года, пра падзеі і людзей, якія паўплывалі на станаўленне вёскі, пра аўтара першага беларускага гімна. У наш час у дзяржаўным гімне гучаць радкі, напісаны Міхасём Клімковічам, «Дружба народаў, сіла народаў». У іх адчуваецца повязь часоў і пакаленняў. Другая прычына наведвання музея – знаёмства з культурай, побытам і традыцыямі. Тут і песні сівенькай бабулі, тут і клёкат старога бусла, тут і побыт сялянскі утульна. Размясцімся на сайт. Сёння гэту прыладу працы не сустрэнеш вяскоўцаў, а ў нашым кабінет-музеі гэта адзін з незвычайных экспанатаў, які можна праверыць у рабоце, што мы і прапаноўваем нашым наведвальнікам. Гэта незвычайная прылада працы. Называецца церніца. Назва яе звязана са словам церці. Кожны год у кастрычніку у нашых продкаў церніца была галоўная прылада працы. Бо з яе дапамогай апрацоўвалі лён. Пра звычаі, народныя рамёствы і святы, якія робяць мясцовую культуру унікальнай, можна таксама даведацца у нас. Як ідём мы, люба паглядзець, ходзіць нашай калядой мядзведзь. І казу вядзем з сабой якраз. Вось і хатка, дзе чакаюць нас. Калі ў маёй катачцы парадак ідзей, калі ў маёй катачцы парадак ідзей. Каляда, каляда, калядзіца, малада, малада, маладзіца. На каляды мы прыйшлі, мех вялізны прыняслі, каб вам нас пачаставаць, шмат чаго падараваць. Добрый вечар у добрую хату. А ці рады вы нам, ці не рады? Рады, рады, даўно вас чакалі. 3 разы ў вакно выглядалі. Праходзьце садзіць. Трэцяя прычына наведвання музея – натхнення для творчасці. Экспанаты і гісторыя людзей з'явіліся крыніцай для даследчых праектаў, пачынаючы з гісторыі вёскі, школы, радаводу, заканчваючы вуснай народнай творчасцю. І не будзе ўжо сэрца балець, што мінуўшчыне месца няма, і не зможа душа чарсцвець, што гісторыя толькі адна, неўміручая, жывая, вечная.